Дзяды – гэта народнае традыцыйнае свята, калі беларусы і беларускі ўзгадваюць сваіх памерлых. А таксама дзядамі ў нас называюць і душы продкаў, которые ўжо сышлі. Дзяды адзначаюць некалькі разоў на год. Зараз мы чакаем восеньскія дзяды, а яшчэ могуць быць радаўніцкія альбо троіцкія дзяды. У кожнай вёсцы дзяды маглі адзначаць у нейкія свае даты. Не было аднаго дня для ўсяе краіны. А што тычыцца звычаяў, то яны былі вельмі рознымі ў розных рэгіёнах. Што было агульнага? Дык гэта тое, што беларусы лічылі, што тыя продкі, которые памерлі сваёй смерцю і мелі чыстую душу, яны ў гэты дзень прыходзяць у хату. Ну а тыя, хто нейкі грэх здзейсніў пры жыцці, могуць у гэты дзень толькі зазірнуць у вакенца свайго дома. З рэгіянальных асаблівасцяў адзначэння гэтага свята можна адзначыць Палессе. Там асобна паміналі мужчын і жанчын. Спачатку паміналі мужчын у пятніцу, а потым у суботу узгадвалі памерлых жанчын. У заходняй Беларусі была іншая традыцыя. Там не адзначалі дзяды ў новай хаце, пакуль нехта там не памёр. Перад гэтым святам уся сям'я ішла ў лазню. І пасля таго, як усе памыліся, пакідалі трохі вады і венік, каб памыліся дзяды. А калі нехта марудна нешта рабіў, альбо хацеў затрымацца ў лазні, то яму казалі: «Паспяшайся, дай і дзядам час памыцца». Цэнтральнаю падзеяю свята быў абед альбо вячэра, на каторы збіралася ўся сям'я. Ну і тут, канешне, гатавалі так, каб было смачна і гасцінна, бо прыходзяць жа не толькі жывыя, але і памерлыя. Ну і пасля таго, як усе павячэралі, пакідалі яшчэ на стале ежу, каб маглі пачаставацца дзяды. А вось пра тое, чым частавалі дзядоў, раскажу вам у наступным відэа.